Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб. Хвала Христу, дорогие гледачы Радыё Марыя. Мяне завуць Караліна Паўлоўская, і рада зноў сустрэцца з вамі на перадачы «Аўтастрада да неба», якая была створана хрысціянскім клубам IT-энтузіястаў Карла Клаб. І ў новым выпуску я раскажу вам пра цуд, які здарыўся ў італьянскім горадзе Феррара. Датаваны ён быў, уявіце сабе, 12 стагоддзем, а калі казаць канкрэтна, адбыўся 28 сакавіка 1171 года. У гэты дзень пробашч ордэна рэгулярных канонікаў Портуэнсі, айцец П'етра де Верона, служыў пасхальную імшу з 3 іншымі святарамі. Іх клікалі Бона, Леанарда і Аймоны. Падчас ламання найсвяцейшай гостыі з яе выплеснуўся паток крыві, які пакінуў вялікія плямы на нізкім скляпенні над алтаром. Гісторыкі распавядаюць, што ксяндзоў ахапіў страх Божы, а ўсіх, хто сабраўся ў малюсенькай капліцы, безмежнае здзіўленне. Многія сведкі сцвярджалі, што гостая афарбавалася ў чырвоны колер у колер крыві, і на ёй можна было разгледзець фігурку немаўля. Біскуп Феррары Амата і арцыбіскуп Равена Герарда былі ўсведамленыя пра тое, што здарылася, і таму яны асабіста прыбылі, каб убачыць кроў, якая пабарвавала столевыя скляпенні над алтаром. Пасля гэтага ў касцёл пачалі сцякацца пілігрымы, і пазней, пачынаючы з 1495 года, ён быў перабудаваны і пашыраны, згодна з дырэктывай герцага Эрколі I д'Эсте. Захавалася мноства сведчанняў пра цуд. У ліку найбольш важных була папы Яўгена IV ад 30 сакавіка 1442 года, у якой пантыфік спасылаецца на сведчанні вернікаў і на гістарычныя крыніцы. Таксама пра цуд узгадваецца ў манускрыпце Герарду Камбрэнсе 1197 года, які захоўваецца ў бібліятэцы Ламбет Кантерберы. Гэта найстарэйшы дакумент са сведчаннем, які мы маем. Эўхарыстычнаму цуду надаецца ўвага ў кнізе гісторыка Антоніо Самартані «Гемма эклезіастыка». І ў цяперашні час, у 28-й дзень кожнага месяца, у базыліцы, якая цяпер знаходзіцца на апецы місіянераў найсвяцейшай крыві святога Гаспара дель Буфало, адбываецца пакланенне святым дарам у памяць пра цудоўную падзею. Штогод пры падрыхтоўцы да ўрачыстасці цела Хрыстова здзяйсняецца урачыстае пакланенне 40 гадзін. У 1971 годзе святкаваўся 800-гадовы юбілей гэтага цуду. Дзякую вам за цудоўны праведзены час разам і заклікаю вас, паважаныя гледачы, да кожнай сваёй эўхарыстыі ставіцца з павагай і як да сапраўднага цуду. Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб.